Цябе сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае Слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць увойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. Благаслаўлёнае Уладарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага, архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За слугу Божую Ніну, за благаслаўлёны супакой яе, і каб ёй былі прабачаны ўсе правіны вольныя і міжвольныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, Самі сябе, адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, неблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе, адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне, Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, неблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Отца. Счастливые тихие, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Счастливые тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Счастливые милосердные, бо яны зведаюць милость. Счастливые чистые сердцем, бо яны убачаць Бога. Счастливые миротворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Счастливые тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Счастливые вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць. Устаньце. Придите, поклонимся и припадем до Христа, Сыне Божий, что воскрес мертвых, Збавив нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Хоць юдэі запячаталі магільны камень, і жаўнеры сцераглі ўся чыстае цела Тваё, Ты ўваскрос на трэці дзень, Хрысце Спасе, даруючы свету жыццё. Дзеля гэтага сілы нябесныя ўсклікнулі Табе, Жыццядаўча. Слава ўваскрасенню Твайму, Хрысце, слава валадарству Твайму, слава провіду Твайму, адзіны Чалавекалюбча. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Ты, Божа, уваскрос з магілы ў славе, і свет уваскрасіў сабою. Род людскі Цябе славіць, як Бога, і смерць згінула. Адам, уладару мой, радуецца, і Эва, вызваленая ад путаў, цешыцца і кліча. Ты, Хрысце, той, які дае ўсім уваскрасенне. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян беззаконная, Хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма уважлівыя. Мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Усклікніце, праведныя, Госпаду ў радасці, хвала пасуе праведным. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Мудрасць. Чытанне паслання апостала Паўла да Эфесцаў. Слухайма ўважліва. Нарэшце, мацуйцеся ў Госпадзе магутнасцю Ягонай сілы, апраніцеся ва ўсю Божую зброю, каб вы маглі супрацьстаяць подступам д'ябла, бо наша барацьба не супраць цела і крыві, але супраць панаванняў, супраць уладаў, супраць гаспадароў цемры гэтага свету, супраць нябесных духаў злосці. Дзеля гэтага прыміце ўсю Божую зброю, каб вы маглі супрацьстаяць у ліхі дзень і, ўсё адолеўшы, выстаяць. Таму станьце, падперазаўшы свае сцёгны праўдаю і апрануўшыся ў панцыру справядлівасці, і абуўшы ногі ў гатовасць дабравесціць спакой, а разам з усім вазьміце шчыт веры, якім зможаце пагасіць усе распаленыя стрэлы злога, і шлем збаўлення вазьміце, і меч духоўны, якім ёсць Божае Слова. Мір табе, чытанне. І твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог дае помсту і пакарае мне людзей. Алілуя, алілуя, алілуя. Ён памнажае збаўленне караля свайго і праяўляе спагаду памазанніку свайму Давіду і пакаленню яго давеку. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць. Устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час вучыў Ісус у адной з сінагог у суботу. І вось была там жанчына, што 18 гадоў мела духа немачы, і была яна скурчаная, і не магла выпрастацца зусім. Убачыўшы яе, Ісус падазваў і сказаў ёй: «Жанчына, ты вызвалена ад немачы тваёй». І усклаў на яе рукі, і адразу яна выпрасталася і славіла Бога. А старэйшына сінагогі, абурыўшыся, што Ісус ацаліў у суботу, сказаў на гэта народу: «Ёсць 6 дзён, у якія належыць працаваць. У тыя дні і прыходзьце ацаляцца, а не ў дзень суботні». Госпад жа сказаў яму ў адказ: «Крывадушнік, ці ж не адвязвае кожны з вас у суботу свайго вала або асла ад ясляў і не вядзе паіць? А гэтую дачку Аўраамаву, якую вось ужо 18 гадоў, як звязаў сатана, ці не трэба было вызваліць ад путаў гэтых у дзень суботні?» І калі гаварыў ён гэта, засаромеліся ўсе праціўнікі яго, і ўвесь народ радаваўся усім слаўным учынкам яго. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры, сёння мы становімся удзельнікамі евангельскай сцэны, сведкамі цуду, які Госпад чыніць у суботу. Чаму наш Господ любіў парушаць юдэйскі шабат, суботу, калі нельга было працаваць? Напэўна, не таму, каб падражніць юдэяў у чарговы раз, але каб змяніць іх спосаб мыслення, каб паказаць таксама, што гэта ён гаспадар і суботы, а значыць, і Бог. Але давайте паразважаем, ці сапраўды меў рацыю начальнік сінагогі, калі папракаў Ісуса і жанчыну такімі словамі: «Ёсць 6 дзён, якія належыць, ёсць 6 дзён, у якія належыць працаваць, дык у тыя дні прыходзьце і аздараўляйцеся, а не ў дзень суботні». Быць можа, сапраўды сагнутая жанчына магла б яшчэ пачакаць дзень ці два, бо яна ўжо ж і так чакала 18 год. А трэба падкрэсліць, што гэта была ініцыятыва Ісуса і аздаравіць. Гэта ён яе паклікаў, ён усклаў на яе руку. Ісус, аднак, не пагаджаецца менавіта з такой логікай. І паказвае крывадушнасць начальніка сінагогі, іншых юдэяў, якія клапаціліся пра жывёлу шмат болей, чым пра чалавека. Аднак звернемся непасрэдна да гэтай согнутай, скурчанай жанчыны. Многія прапаведнікі бачаць у ёй метафару, бачаць у ёй увасабленне ўсяго чалавецтва, ды і кожнага паасобнага чалавека. Сагнутая жанчына — гэта чалавек, які пасля грэхападзення Адама мае скажоную прыроду, ды не можа узняць свой позірк у неба да Бога. І 18 год гэта вельмі доўга. Гэта час фармавання фактычна дарослага чалавека. За 18 год жанчына прызвычаілася да свайго стану, а нават, напэўна, і не думала, што можа быць інакш. Але Господ сам хоча аб'явіць сваю міласэрнасць, паказаць, што так быць не павінна, што жыццё можа быць іншым. І сёння, калі мы перажываем пост перад святам Божага нараджэння, варта запытаць сябе: а я, можа, я таксама прызвычаіўся да нейкага граху, да пэўнага стылю жыцця, да сітуацыі, да якой прызвычайвацца не павінен. Што прыгнятае мяне, што не дае мне стаць проста ды узірацца ў неба? Сёння Господ, аднак, звяртаецца з такімі словамі да кожнага з нас: ты вызвалены ад сваёй немачы. Амін. Скажем все разом, от всей души, от всей думки нашей скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, почуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся. Смилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, почуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Еще молимся за святого Отца нашего, всесветного бискупа, Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага ўладыку нашага, архімандрыта Сергея, і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасцю веры, мужнасцю ў выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў, манахаў і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Дай, Божа, тым, што моляцца разам з намі, поспех у жыцці, веры і разуменні духоўных рэчаў, дай, якія са страхам і любоўю служаць Табе, прыняць без віны і асуджэння святыя Твае тайны, дастойнымі Твайго нябеснага валадарства. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы, што тайны Спаса, мы, што тайны Спаса, праслаўляем Херувімаў і Жыватворчай Тройцы, і Жыватворчай Тройцы, Тройцы святую, Тройцы святую, песню пяём. Отложим Цябе, отложим усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага ўладыку нашага архімандрыта Сергея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, Урад належнай улады заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Господ Бог у сваёй валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць Уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзеля веры і мудрасці будзьма уважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Айцу і Сыну і Святому Духу, Троице единосутной и нераздельной. Ты, единородный Твой Сын и Дух Твой Святый, Ты привел нас з нябыту до быцця, і калі мы упалі, зноў падняў, не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Твоё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе і за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Господ сил, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит во имя Господнее, Осанна на вышинях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны ўладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так полюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён, прыйшоўшы і споўніўшы ўвесь провід для нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, всячыстыя, безвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы, разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амінь. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Пейце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амінь. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, всячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Достойная сапраўды называць шчасліваю сябе. митрополита Сергея, заховай для святых Твоих церквов, усупокой в целости доброй славе, здоровье и долголетии, как они могли верно научать нас словом Твоей правды. И дай нам единым устным, единым сердцем славить и выхвалять Твое божественное величие имя, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсюду, и на веки веков. Аминь. И хай будет милость великого Бога, Избавца нашего Иисуса Христа со всеми вами. И с Духом Твоим. Вспомнивши всех святых еще упокой Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За принесенные, священные, божественные дары Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Как человеколюбный Бог наш, принявший их на свой святый небесный духовный хвярник, яко мы слово и духовность духовную, посланному взамен свою боскую ласку и дар Святого Духа, помолимся. Господи, смилуйся. Как нам выбавиться от всякого гнева, сумму недостатку, Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, часе, избавь, стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Как весь этот день удосконалый, святыми и безгрешного Господа просим. Дай нам, Господи. Ангела спокою, верного наставника, опекуна душу дела наших, у Господа просим. Дай нам, Господи. Пробачение, отпущение грехов и провинов наших, у Господа просим. Дай нам, Господи. Усяго, что доброе, корыстно для душ наших, и супокой для свету, Господа просим. Дай нам, Господи. Как дальнейший тях життя нашего, супокой и покаяние провести, Господа просим. Дай нам, Господи. Христианского конца життя нашего, безбольного, бездокорного, спокойного и доброго отказа на страшном суде Христовым просим. Дай нам, Господи. Попросивши единства веры и супольности Духа Святого, сами себе один одного, и все житию нашу Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. И зроби нас достойными дару, с полным довером и без осуждения, смей звертаться до Тебе, Бога Небесного, Отца и казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Бо Твое володарство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Мир всем. И Твоему Духу. Головы ваши Господу схилите. Тебе, Господи. И посел дару, принесенные тут дары символу, раздай кожному паводле патрэбы быць спадарожнікамі. Памолюся на іх у паветры, а старанні хворых лекару душу целаў. Лаской и милосердностью человеколюбства, единородного Сына Твоего, с яким благословенный Ты и Твой все святый добрый животворший Дух теперь и повсюду, и на веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Боже наш, и сидишь за Отцом и вышних, и тут с нами не вашим пребываешь, дня Твоего святого жиля, и спасану славу владарства Твоего, и приди осветить нас, и будь ласкаво дать нам охотное Твое рукою, Твое всечистое тело и божественную кровь, а праз нас усім людям. Боже, будь спогадливым негрешным, смилуйся надо мной. Боже, будь спогадливым негрешным, смилуйся надо мной. Боже, будь спогадливым негрешным, смилуйся надо мною. Будзьма уважныя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Твае тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, верую і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Цела Хрыста. За нас ахвяра, Цела Хрыста, за нас ахвяра, Хрыстова Кроў, за нас пралітая, Хрыстова Кроў, за нас пралітая, Хрыстовы Бог, за нас прабіты, Хрыстовы Бог, за нас прабіты, Хрыстова Сэрца для нас адкрытае, Хрыстова Сэрца для нас адкрытае. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Тых у славу Тваю боскую сілу, не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым, усім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку, пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны ўладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў і законы для ўсяго ўстанавіў. Кожнаму месца прызначыў, род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі, зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашыя правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых. Даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў, барані нас ад крыўды варожай і дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові. Дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці. Загаі нашыя асабістыя і народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды Цябе праслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным, сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам, святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаны шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу, а бацькаўшчыне на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развівацца і закрасаваць Табе на славу ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работнікаў на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покровам і будзь нашай апякункай і заступніцай, і Ты, святая Еўфрасіння, светніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланство, і каб мы унеслі свой уклад у агульнае дабро тут на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу, Тройцы адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і навеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласку Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святым айцом нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірылы, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў, Якіма і Ганны, усіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амінь. Хрыстос пасярод нас. Ёсць будзе. Дарагія сябры, віншую вас з гэтай нядзеляй. Перажываем пост. Перад святам Божага Нараджэння, і вядома, што гэты пост мае трошкі іншы характар, чым Вялікі пост. Гэта такое павінна быць радаснае чаканне на нараджэнне нашага Господа. І так як і кожны пост, мы намагаемся зрабіць больш інтэнсіўным наше духоўнае жыццё праз розныя пабожныя практыкі, такія як чытанне Святога Пісання, скажем так. Калі раней мы чытаем Святое Пісанне, то падчас посту мы збольшваем, скажем так, наш высілак у гэтым накірунку. Таксама вельмі важна падчас гэтага посту падрыхтавацца да святой споведзі, асабліва заклікаю тых, хто даўно быў у споведзі. Важна скарыстацца гэтым часам і падрыхтавацца да паяднання з Господам у гэтым таямніцы, у гэтым сакраменце. Таксама з адной такой практыкай важнай для нас з'яўляецца пастанаўленне. Калі мы прымаем рашэнне падчас гэтага посту зрабіць нейкую практыку духоўную. І гэтае пастанаўленне не павінна быць агульнае. Я буду больш проста чытаць, напрыклад, Святое Пісанне, або я буду больш маліцца. Кожнае пастанаўленне, яно павінна быць канкрэтным, прывязаным да нейкай нашай штодзённай дзейнасці. Пра гэтыя рэчы я хацеў вам нагадаць, вы іх так добра ведаеце, але яшчэ раз паўтараю, каб заахвоціць вас да больш глыбокай малітвы у гэтыя дні, калі гэтага патрабуе наша краіна таксама. Так як апостол Павал сёння нагадаў нам, што наша барацьба не супраць цела і крыві, а гэта гебраізм, гэта значыць, што не супраць чалавека, але супраць д'ябальскіх духаў. Гэта азначае, што наша барацьба, яна перадусім ляжыць у плоскасці духоўнай. А зараз заспяваем Агульны Божа, молячыся за нашу краіну, малітвы падзякі, як звычайна, а вам усім жадаю благаславёнай і мірнай нядзелі. Магутны Божа, Владарцу света, вялікі сонца і свет малы, над Беларусяй ціхай і ветлай, рассып праменні свае хвалы, дай скору працы, штодзённай шэрай, на лусту хлеба на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду прыйшла дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі мало, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і. што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя і жыватворчыя тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пяе славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны, спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і дух жывы, і які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна, нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выхавай гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы у правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом, з усесвятым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь.